Сябры, як настрой? Звярнулі ўвагу, адчыняюцца летнія кафе, прыстройваюцца тэрасы, а людзі, якія навокал, шчаслівыя. За гэта я і люблю вясну. Надвор'е, святы, туфлі, радасць. Давайте пэўны адрэзак часу правядзем разам. Не ведаю, як вы, а я дык ужо зачакалася нашых галасістых пташак, нашых таленавітых артыстаў. Вы, напэўна, таксама. Зараз адбудзецца доўгачаканая сустрэча. Бліжэйшую гадзіну з вами нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Я Вольга Сацюк. Вітаю, і мы пачынаем. Весялосцю весялосцю, але справа перш за ўсё. Таму як бы я не супраціўлялася, але некаторым нашым сябрам спевакам вымушана на дзверы паказаць. Каб застацца ў абойме, ім не хапіла літаральна некалькіх галасоў. Тым не менш, правілы ёсць правіла. І па выніках тыдня вось хто нас пакідае. Ніна Кароль. Сына у солдати виправляла маті, сина у солдати, молоду невестку в полі льону браті. Я набрала, брала, брала, вибирала, пакуль сярод поля тополиной стала, пакуль сярод поля тополиной стала. Ой, маці моя, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучила. Ой, маці моя, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучила. Ой, да гусли ударили, ой, да гусли ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Алёна Ланская. Баяли, да про мяне младу баяли, ой, баяли, баяли, ой, баяли, баяли. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Русалочка, Лера Зверова. Русалочка, где ж твоя Наталочка? Где ж твоя Наталочка? На море купалася, на море купалася, на бережку сушилася. На бережку сушилася, да ўсё у мамкі просилася. Пусти, мамка, погуляти, бо мне малайца не видати, де мой милый походжає, да з нялюбой размаўляе. Пусти, мамка, погуляти, бо мне малайца не видати, де мой милый походжає, да з нялюбой размаўляе. Верба ты, Дмитрий Королёв. моя, верба ты, верба моя, что ж ты не так зелена, что ж ты не так зелена, як у Пятровы дзень была. ветровый день была. Дайте ей солнце ясно, дайте ей солнце ясно. Гурт «Лялькі Карпарэйшн». Ноч маленька, ноч маленька, а я молода, ой, я молода, ночь не спала, ночь не спала. Фух, нібыта вагон разгрузіла. Цяжка мне даецца абавязак дрэнныя навіны прамаўляць. Але добра, што ўсё дрэннае калі-небудзь заканчваецца. І зараз я сапраўднай птушкай шчасця стану для тых, хто ў нашу каманду усімі сіламі спрабуе ўліцца. А мы зусім не супраць. Сардэчна вітаем і шчыра запрашаем. Червона калина белым цветом цвіла. За цябе, казаче, мяне маці біла, біла мяне. Через речаньку, через быструю, скочу, перескочу. Отдай, мамачка, отдай, родная, за кого я хочу. Мамка отдала, ще наказ дала, 7 год не бывать. А як вернешься, дочка родная, то выгоню з хаты. Пражыла гадок, пражыла другі, трэці не сцярпела. Абвярнулася шэрай зязюляй, к мамке паляцела. Лесам ляцела, голле ламала буйнымі крыламі. Полем ляцела, зямлю кропіла дробнымі слязамі. Полем ляцела, зямлю кропіла дробнымі слязамі. Ой, па рэчцы, па Дняпры, там плавалі два бабры. Рана, раненька, ранюсенька, там плавалі два бабры. Рана, раненька, ранюсенька, там плавалі два бабры. Яны плылі, выплывалі, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, да. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, дай. Ой, далі, далі, дай, далі, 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 дай, да. Ой, далі, далі, дай, далі. Рано зранку, спозаранку, іспечаний каравай. Рано, раненька, ранюсенька, іспечаний каравай. Рано, раненька, ранюсенька, іспечаний каравай. Караваю, каравай, а хто ж тебе задумав? Рано, раненька, ранюсенька, а хто ж тебе задумав? Рано, раненька, ранюсенька, а хто ж тебе задумав? Добрий вечір тобі, пане господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи та все пильонами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христове, а другий же праздник святого Василя, Син Божий народився, а третій же праздник святий Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий народився. Ну вось, пяцёрка абвешчана. Усім без выключэння жадаю народнага прызнання. А вы, шаноўны, не шкадуйце сваіх лайкаў і галасоў. Дапамажыце любімым спевакам, калі не перамагчы, ну хаця б на працяглы час затрымацца ў нашым хіт-парадзе. Перш чым перайсці да асноўнай часткі, некалькі слоў скажу пра кастынг на ролю хіт-параднага вядучага. Сябры, галасаванне скончана. Яго вынікі аказаліся для нас дзіўнымі. Фаварыта вызначыць не ўдалося. Дзякуй вялікі за ваш удзел. Спадзяёмся, вы і надалей будзеце актыўнымі і нераўнадушнымі. А некаторыя змяненні ў хіт-парадзе тым не менш будуць. Сачыце за эфірамі. Ну, а зараз самае цікавае. Пераходжу да шчасліўцаў, якія атрымалі ўнушальную дозу вашай любві. І як мінімум на працягу бліжэйшага тыдня могуць асабліва не хвалявацца. Яны ў хіт-абойме. На 10-й пазіцыі музычнага спаборніцтва размясціліся Вольга Рыжыкава і Тэа. Ужо даволі працяглы час дуэт у хіт-парадным шорт-лісце. Праўда, з месцам ніяк не вызначыцца. Пазіцыі кожны раз змяняюцца. Вось гэтым разам дык увогуле першыя з канца. Паглядзім, што наступны тыдзень ім прыгатаваў. Не скупіцеся на галасы, сябры. А на весну красну, а на весну красну, Боже милый, ради жита. Жита и пшеницу, Боже, всякую пашницу. На полі капани, Боже милий, а в гумні скірдам. А в гумні скірдами, а в гумні скірдами, Боже милий, на таку малу. На таку молотом, на таку молотом, Боже милий, а в млині примол. А в млині примолом, а в млині примолом, Боже милий, а одержи подход. А удержи подходом, Боже милый, а упеши припек. А упеши припеком, а упеши припеком, Боже милый, на столе сетек. Наступная удзельніца канцэрта прыгажуня Алена Грышанова. А пра што можа спяваць прыгажуня? Правільна, пра каханне. Пра каханне такое, ведаеце, нясмелае, баязлівае, нават таемнае. Хаця гэта я так лічу. У вас могуць абсалютна іншыя думкі і асацыяцыя нарадзіцца пасля праслухоўвання рамантычнай музычнай гісторыі. Слухайце, разважайце, атрымлівайце задавальненне і аддавайце свае галасы за Алену Грышанаву. Сёння яна 9-я. Кампазіцыя пра лес і соніка ў нашым рэйтынгу заўсёды разам ходзяць. Сённяшні дзень не выключэнне. Спачатку Алена Грышанова, цяпер Ян Жынчак. Не пакідала раўнадушнымі беларуская прырода народных аўтараў. Не пакідае яна і сучасных спевакоў. Ну, а мы з задавальненнем слухаем. Дарэчы, ўжо трэба неяк Яну і на больш высокія пазіцыі ў нашым рэйтынгу перабірацца. Дапаможам, прыхільнікі. Сёння Ян восьмы. А у лесе, лесе, ты на беразе. Грязно, грязно, на увесь свет. Малады там хлопча, ты валы пазе. Грязно, грязно, на увесь свет. А яму дзяўчына, ты абед нясе. Грязно, грязно, на увесь свет. Сяры разам хлопча паабедаема. Грязно, грязно, на увесь свет. А я по обеде скажу тебе тихо. Грязно, грязно, на увесь свет. Скажу тебе тихо, найдивнейшее. Грязно, грязно, на увесь свет. Грязно, грязно, что ты принесла, что ты нам принесла. Грязно, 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 что ты принесла, что ты нам принесла. Грязно, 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 что ты принесла, что ты нам принесла. Грязно, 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 что ты принесла, что ты нам принесла. Грязно, грязно. Гэтаю вясною пабяремося. Вясна, грязна, на увесь свет. Мужам і жаною застанемся. Вясна, грязна, на увесь свет. Вясна, грязна, Вельмі падабаецца мне, сябры, прынцып, па якім вы песні па тых ці іншых месцах расстаўляеце. Всё лагічна. З лесу няспешна накіравалася да ракі, а вада, як вядома, заварожвае. Таму вы вырашаеце ля ракі затрымацца. Вельмі вас разумею. У мітуслівы горад заўсёды паспеем. Захопімся краявідамі разам з гуртом Янкі. Усім, хто не з намі, настойліва раю далучыцца да нашай кампаніі і падтрымаць музыкаў сваімі галасамі. Янкі сёмыя. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Не пойду, казаче, не пойду камору, бо я й молодая, боюсь наговору. Бо я й молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі. зараз прагучыць песня, якую вы ўсе добра ведаеце. Тым не менш, нагадаю, песню гэту дагэтуль з задавальненнем спяваюць на Палессі, у вёсцы Радастава Драгішынскага раёна. І з не меншым задавальненнем, дарэчы, яе спявае яна, ваша любіміца. Сустракайце, Наталля Камісарава. Сёння яна шостая. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги з боку, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги з боку, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали. «Ціхі вечар» арт-гурта «Беларусы» відавочна вам вельмі спадабаўся. Пятае месца аддалі вы музыкантаў за цудоўнае атмасфернае выкананне. І хоць песня пра вечар, да ўсяго ціхі, кампазіцыя ідзе на ўра і раніцай, і апоўдні, і ды ў любы час, у любым месцы. Слухайце і атрымлівайце задавальненне, а вы, паклоннікі гурта, будьце яшчэ больш актыўнымі і заўзятымі. Арт-гурт «Беларусы», пяты радок. Ціхі вечар на двары, салавейка ў гаі трэлі рассыпае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Зайшло сонца за лясок, выйшаў месяц за ранок, зорка засвяціла. Стаіць хлопец у бядзе, а дзяўчына ўсё нідзе, няўжо разлюбіла? Мужчына над вадой, пад зялёнаю вярбой. Яму крыўдна стала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла ды пацалавала. Леся Нагорная і Слава Кодыш. Слава Нагорны і Леся Кодыш. Ад перамены прозвішчаў месца не мяняецца. А вось ад вынікаў вашага, сябры, галасавання яшчэ як. На мінулым тыдні папулярны дуэт быў на крок бліжэй да перамогі. Сёння ж спевакі толькі чацвёртыя, але нешта падказвае мне, што гэты вынік усяго толькі выпадковасць. І фанаты зробяць усё магчымае, каб таленавітая сямейная пара ўзначаліла хіт-парад. Паглядзі, паглядзім. А пакуль Леся Кодыш і Слава Нагорны ў рэйтынгу чацвёртыя. Салавей у саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, мая маці, дзе хораша ў хаце, дзе Савіцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваці. Дзеці веры маладыя любяць жартаваці. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой мілы чарнабрывы ды ўсё гэта чуе. А твой мілы чарнабрывы Усё гэта чуе. Дай на маё мела цела нагайку гатуе. Дай на маё бела цела нагайку гатуе. Гаечка драцяная высока взлятае, сарочачка палатняна у цела ўліпае. Сарочачка палатняна у цела ўліпае. Фартушына вышывана ад слёз не ўсыхае. Фартушына вышывана ад слёз не ўсыхае. Салавей у саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, мая маці, дзе хораша ў хаце. Тройку лідараў адкрывае Кейсі. З сёмага месца на мінулым тыдні на трэцяе на гэтым пераляцела, што імклівая птушка, прыгажуня спявачка. Цудоўная кампазіцыя, выдатнае выкананне, вось ён, рэцэпт поспеху. Маладая, бадзёрая, энергічная і, галоўнае, таленавітая. Сустракайце Кейсі, бронзавы медаль. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына вышыванку. Вышывала дзеўчына, вышывала чорную і чырвоную. Let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Yeah, come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подарю я милому вышиванку. На мой соколику, час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Упэўнена вырываюцца ў лідары Дмітрый Карась і Сяргей Славянскі. І правільна, колькі ўжо можна быць недзе ў сярэдзіне. Хопіць, вырашылі фанаты і ўзяліся за справу падтрымкі любімага дуэта. Такімі тэмпамі першае месца не за гарамі. Хто ведае, можа, ўжо зараз вы сваімі галасамі вырашаеце творчы лёс артыстаў. Галасуйце. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тое крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вядзе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло. Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Хто здагадаўся, які артыст на першым месцы, той малайчына. Але дакладна гэта ведаю толькі я. І перад тым, як я абвяшчу пераможцаў, давайте яшчэ раз пройдземся па хіт-параднай дзявятцы. А на весну красну, а на весну красну, Боже милый, родиши. На 10-м месцы Вольга Рыжыкова і Тэа. И пшеницу, жито и пшеницу, Боже, всякую пшеницу. Сонейка ды месяц па Дзявятая пазіцыя ў Алены Грышанавай. Што вечара ходзіць не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. А ў лесе, лесе, ты на беразе. Грязно, грязно, да ў лесе. Малады там хлопча, ты ў Ян Жэнчак на гэтым тыдні. А яму дзяўчына, ты абед нясе. Грязно, грязно, да ў лесе. Сяды разам, хлопча, паабедаем. Там каля рэчкі, ой, там каля броду. Сёмае месца забралі гурт «Янкі». Козак девку к себе у комару. Зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштан. Шостую прыступку займае Наталья Камісарова. Білий каштани, о, як же сумно, як вечір. Ціхі вечар на двары, салавейка ў гаі. На пятым месцы арт-гурт «Беларусы». Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Салавей в саду спявае, як на душу. Леся Кодуш і Слава Нагорны на гэтым тыдні чацвёртыя. Моя маці, дзе хораша ў хаце, Дзе царыцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзеўчына. Бронзавы медаль уручаецца Кейсі. Вышывала дзеўчына, вышывала чорную і чырвоную нітку слала. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, На другім месцы заслужана Дзмітрый Карась і Сяргей Славянскі. Любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Хоць і з невялікай, тым не менш перавагай галасоў залатым прызёрам і галоўным шчасліўцам гэтага тыдня становіцца, здагадаліся? Так, ён зноў, ён, арт-гурт «Багач». Віншую пераможцаў, слухайце і наталяйцеся. Паляцеў галуб, поле жывіца, паехаў Ясю з дому жаніцца. Прыляцеў галуб, пажывіўшыся, прыехаў Ясю, ажаніўшыся. Стрэла мамачка з паўдарожачкі свайго сынка салодкім вінцом, свайго сынка салодкім вінцом, а нявестачку ды за грудачкам. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце трыбеларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.